Прывітанне, даражэнькія, з вами я, Зміцер, і сёння 35-я частка «Каханка Великой Медведицы», подраздел «Здание пограничья». Не забывайте ставить подобайки, писать комменты и расшарвать это видео. Ну и коли раптом не подписанные, подписывайтесь. Поехали. Вечер был темный. Дьмоў цёплы заходні ветер. Неба было густа засыпана зоркамі. Мае вочы ў цемры адрознівалі два адценні: чорны фон неба з параскіданымі зоркамі і белы фон снегу, дзе-нідзе засеяны чорнымі сілуэтамі дрэў і кустоў. Палі усцілала рэдкая шэрая каша з-пад талага снегу, у які глыбока правальваліся ногі і па якой у розныя бакі коўзаліся падэшвы. Гэта вельмі ускладняла нам шлях. Месцамі падталы за дзень снег утвараў велікаватыя калюжыны. Ноччу мароз падцягваў іх лятком. І падрыхтоўваў мноства коўзанак, па якіх дурэў раніцаю цёплы заходні ветрык. Калі ж гэта яму надакучвала, тады трушчыў яго, пакрываючы лужыны лускай дробных хваль. Увечары разам выйшлі з хаты і падаліся ў лес. На сабе пад курткамі мелі бандажы, якія ўтваралі нешта накшталт вялікіх двайных камізэлек з палатна для пераносу тавару. Асноўным заняткам кручка быў перавод праз мяжу фігурак, але на сваю руку ён яшчэ займаўся перамытніцтвам. У дарогу, каб не перашкаджала рухацца, ён не браў шмат тавару. Перавяз быў напоўнены іголкамі для ручнога і машыннага шва, іголкамі для грамафонаў, шавецкімі і рымарскімі шыламі. Акрамя гэтага, кожны з нас нёс па некалькі дзесяткаў брытваў. Крочылі па лесе непадалёку ад сядзібы кручка. Наперадзе бег каро. У адным месцы кручок узлез на вялікую ліпу і выняў з дупла рэвальвер. Гэта быў расійскі афіцэрскі наган-самаўзвод. Тады я паказаў свой парабелум. «Добрая цацка», — адказаў кручок, — «але для мяне і гэтага хапае. Я ж ваяваць не збіраюся». Пасля мы вырушылі лесам на ўсход. Каро бег наперадзе. «Ты з сабакам ходзіш за граніцу?» — запытаўся я ў кручка. «Так. Каро лепш ведае пагранічча, чым я. На яго можна пакласціся. 3-й год разам працуем». Пачуўшы сваё імя, сабака падбег да нас, спыніўся і зірнуў у вочы гаспадару. «Ідзі наперад», — загадаў перамытнік. Сабака зноў пабег, апереджваючы нас на 10 крокаў, выйшлі на ўскраек лесу. Я ўбачыў вялікую адкрытую прастору. У 3 кіламетрах адсюль была граніца, а крокаў за 200 праходзіла дарога, што вяла з Волмы да Ракава. Селі на павалены камель дрэва і чакалі змяркання. Выпілі бутылку гарэлкі, закурылі папяросы. Калі згусцелі сутонні, мы павольна пакручылі палямі ў напрамку граніцы. Моцна нашмараваныя шкіпінарам боты не прапускалі вільгаці. Непадалёку ад граніцы адпачывалі і прыслухоўваліся больш 10 хвілінаў. Каро пабег наперад. Мы пайшлі за ім. Снег, уціснуты падэшвамі нашых ног, глуха рыпеў. Стараліся не ставіць ногі проста зверху, а расстаўляць, слізгаючы наўскасяк, ступаком уверх-уніз. Тады таўшчыня снегу пад ботамі рабілася танчэйшай і менш мокрай, а рухаючыся наперад, мы менш рахаталі. Хутка апынуліся на граніцы. Гэта адразу распазналі па шматлікіх слядах, якія перамервалі снежную бель з поўдня на поўнач і ў адваротным напрамку. Дарога была цяжкай. Перашкаджала бясконцае правальванне і даставанне ног з глыбокай снежнай кашы. У адным месцы кручок затрымаўся, падышоў да яго. «Што такое?» «Хочаш рызыкнуць?» — замест адказу запытаўся кручок. «Дзеля чаго?» «Калі хочаш рызыкаваць, дык можам пайсці па дарозе. Я адзін часта хаджу дарогамі». «Добра», — адказаў. «Хадзем дарогай. А калі нарвецца на нас які д'ябал, то...» — кручок махнуў у паветры наганам. Хутка выбраліся на тракт. Ён быў увесь у калдобінах і выбаеных ад конскіх слядоў. Часта яго перасекалі шырокія лужыны. Аднак крочыць тут было значна лягчэй, чым пнуцца палямі. Хоць ногі не правальваліся ў снег. Праўда, было вельмі слізка.
Здалёк я прыкмеціў агні нейкай вёскі. Да нашых вушэй далятаў сабачы брэх. Кручок спыніўся. Пройдзем праз вёску, ці абыдзем наўкол. Ці ёсць там масалкі? Няма, раней не было. Дык сіганём праз яе. Неўзабаве перайшлі мост праз нейкую рэчку і пакрочылі па забудаванай з двух бакоў вуліцы, якая была вельмі вузкай і рабіла ладнае паўкола на вялікай вёсцы. Снег, што ляжаў на дарозе, быў шэры, амаль чорны, у многіх месцах перамешаны з балотам. Крочылі дастаткова хутка. Справа і злева ў нізкіх вокнах пахілых хацін, якія прытуліліся каля дарогі, бліскалі невялікія жаўтаватыя агеньчыкі. Праз некалькі крокаў вуліцу перарэзвалі прастакутнікі святла ад вокнаў. Дзе-нідзе на падворках гучалі людскія галасы. Пераважна напяты, узбуджаныя ад злосці. У асноўным чуліся кленічы. У пэўным месцы Кручок падышоў да плота і вырваў адтуль кол. Мусіць, таму зрабіў гэта, што наперадзе заўзята брахалі сабакі. Кара ўжо не бег уперад, а трымаўся побач. Прайшлі яшчэ некалькі хат. На сярэдзіне вёскі акружылі нас сабакі і, кідаючыся пад ногі, пачалі ўядаць. Кручок ударамі кала разагнаў іх, і тыя, зацята брэшучы, беглі на адлегласці за намі. Каро спакойна трымаўся наперадзе. Тады з брамы нейкага двара паказалася дзве постаці. Калі ж мы падышлі бліжэй, нас асвяціў кішэны ліхтарык. Прагучаў голас. «А вы куды?» «Цябе гэта не датычыць», – адказаў Кручок. «Я сакратар валісполкома». «Вось і добра. Ідзі да свайго валісполкома і кладзіся спаць, бо ты п'яны». «Што?» «Нічога, сыдзі з дарогі». Кручок хацеў прайсці міма, але сакратар схапіў яго за левую руку. У той жа момант Кручок агрэў яго палкай, а Каро кінуўся да сакратаравага горла. Другі мужчына хацеў уцячы, але я падставіў нагу, і ён пакаціўся ў балота. Кручок дабавіў ім калом. Вуліца ажыла крыкамі. Здалёк даляталі галасы людзей. Пакінуўшы на зямлі тых двух, мы, спяшаючыся, рушылі далей. А яны пачалі крычаць. «Трымай іх! Трымайце! Зладзеі! Бандыты! Трымайце!» У цемры гучалі крыкі людзей, якія беглі ў наш бок. Пасвяціўшы ліхтарыкам, я ўбачыў больш дзясятка мужикоў з каламі. Яны гналіся за намі. «А ну, пальні пару разоў, каб пачулі», – вымавіў Кручок. Я стрэліў некалькі разоў угару, данёсся яшчэ мацнейшы тупат ног. Аднак зараз яны не набліжаліся, а хутка ўсё больш аддаляліся. «Выперадкі панесліся», – прамовіў Кручок. Мы, спяшаючыся, пакрочылі далей. За вёскай збочылі з дарогі і палямі накіраваліся ўперад. Кручок лічыў, што сакратар валісполкома пазвоніць у наступную вёску, якая ляжала ля тракта, і дзе расквартыраваўся заградзіцельны отряд. Там маглі б наляцець на засаду ці аблаву. Зноў пачалася цяжкая бясконцая дарога палямі. Асабліва дрэнна ішлося ворывам. У мёрзлую зямлю зверху яшчэ пакрывала ледзяная абалонка, на якой нага не магла адшукаць надзейныя апоры. Праз значны кавалак часу мы ўсё ж узбіліся на дарогу і па ёй прайшлі каля 5 кіламетраў. Потым, звярнуўшы направа, палямі дабраліся да лесу. Каля 4 гадзіны ўранку наблізіліся да адзінокага хутара. Кручок пусціў сабаку наперад, і мы паціху пачалі сунуцца ў кірунку будынкаў. Нішто не сведчыла пра наяўнасць чужых людзей. З рэвальверамі ў руках падкраліся да вакна, якое выходзіла на дарогу і не было зачынена ваканіцамі. Кручок пасвяціў туды ліхтарыкам. Паміж белай фіранкай і рамамі я ўбачыў вазон герані, знак таго, што на хутары ўсё ў парадку і нікога няма. Кручок пастукаў у шыбу, доўга ніхто не адгукаўся. Калі ж праз нейкі час ён пачаў настойліва ляпаць, з сярэдзіны даляцеў жаночы голас. «Чаго трэба? Хто там?» «Адчыняй, Стася», – прамовіў у адказ Кручок. «Чакай, чакай, ужо. Можаш не апранацца, і так цябе пазнаю». «Разумнік», – даляцеў праз шыбіны голас. Праз хвіліну адсунулі ў бок фіранку, а з падваконня знялі вазон.
Кручок спрытна ўскочыў на тое месца і праз вакно залез у хату. Я зрабіў па яго прыкладу, хлопец паклікаў сабаку, і каро таксама праз вакно ўскочыў у сярэдзіну памяшкання. Гэта была кухня. Нейкі час мы стаялі ў цемры, Стася выбегла з хаты і зачыніла ваканіцу. Пры неабходнасці яе можна было адамкнуць з сярэдзіны. Стоячы ў змроку, недзе злева чую шэпт. «Хэнуся не спіць?» – вымавіў Кручок. «Можа, прыме мяне на печ пагрэцца, на цёпленькія ножкі». «Ах ты, лайдак, лезь сюды, зараблю цябе цёплыя вушы. Бач ты, чаго яму захацелася, а малака!» Чую смех, вяртаецца Стася і запальвае падвешаную над сталом лямпу. Левы бок кухні займае вялікая печ. З-пад завешанай угары доўгай узорыстай фіранкі затоена зіркаюць нечыя цікаўныя вочы. Здымаем ім з сябе курткі, а пасля перавязы. Вымаем з кішэняў 4 пляшкі спірытусу. Адчыняюцца дзверы, і на кухню, заплюшчваючы ад святла вочы і чухаючы клубы, заходзіць высокая мажная кабета гадоў 45. На ёй шырокі ружовага колера халат і чаравікі на босую нагу. Гэта гаспадыня хутара Мар'яна Зых, матка 6 дачок. На хутары не было мужчын, калі не лічыць дурнаватага парабка Ануфрыя, які быў аднаго ўзросту з гаспадыняй і ўжо больш 10 гадоў жыў тут. Яго трымалі як конюха і для вывазу з лесу дроў. Астатнюю працу па гаспадарцы рабілі ўласнымі сіламі, як казаў Кручок, бабскай брыгадай. Зрэшты, гаспадарка была малая, і жанчыны даволі лёгка спраўляліся з ёй. Маці Кручка была далёкай сваячкай Мар'яны, пра што і казала: «Сёмая вада на кіселі». Мар'яна з іх трымала пункт, які знаходзіўся паміж Новым дваром і Пятроўшчынай, на паўднёвым захадзе ад Менска. У горадзе спецыяльныя пасярэднікі шукалі людзей, якія б хацелі нелегальна перабрацца з Савет у Польшчу, і за добрую плату прыводзілі на пункт да Мар'яны. А адсюль Кручок перакідваў іх праз кардон. Уже 3-й год ён паспяхова займаўся гэтым, адначасова носячы кантрабанду. Распакавалі перавязы, і Мар'яна разам са Стасяй, старэйшай дачкой, палічыла і запісала тавар. Пасля пачала разлічвацца з Кручком, рабілася гэта на вока. За ўвесь тавар Кручок атрымаў $370, даў мне 20 за дарогу. Затым Стася і Мар'яна падрыхтавалі нам снеданне. А пасля яды гаспадыня прамовіла: «Ну, хлапцы, ідзіце на гарышча, пераспіце». «Яшчэ чаго?» – адгукнуўся Кручок. «На гарышча. А я хачу на печ». Скочыў на прыпечак, а адтуль даў нырца пад занавеску. Пачуліся крыкі, піск, смех. «А пойдзеш адсюль, ты бессаромнік! Наладзім лазню!» Неўзабаве Кручок, сустрэты кулакамі, сігануў з печы на падлогу. Пасля мы ўзялі 2 доўгія кажухі і разам з Мар'янай і Стасяй, якая несла лямпу, падаліся ў сенцы, дзе стаяла драбіна, што вяла на гарышча. Кручок узлез наверх і паклікаў сабаку. Карова пачаў спрытна ісці па драбіне. Калі ўсе залезлі на падстрэшак, Мар'яна прамовіла: «Ліхтарыкам там не свяціць і агню не кідаць». «Добра, добра», – адказаў Кручок. Палову гарышча займалі высока складзеныя снапы. Кручок выняў збоку некалькі снапоў і загадаў мне залазіць у нору. За мной пайшоў каро. Тады Кручок адцягнуў снапы назад у праход і замаскіраваў выйсці з сярэдзіны. Звонку яму дапамагла Стася, якая ўзлезла на гарышча разам з намі. Пазней мы папаўзлі па вузкай нары у канец падстрэшша. Там было прасторней і магло схавацца з 10 людзей. Малое акенцам, якое выходзіла на дах, было занавешана рэшткамі чорнай ваўняной хусткі. У выпадку небяспекі і туды можна было ўцячы. Зрабілі сабе прыдатную пасцель і хутка заснулі. Надыходзіў вечар. У прысутнасці Мар'яны, якая апранула на сябе доўгі жоўты кажух, а на ногі юхтавыя з доўгімі халявамі боты, я і Кручок накіраваліся да блізкага лесу. У руках Мар'яна трымала доўгі кій і абапіралася на яго ў дарозе. Каро бег наперадзе. «Колькі іх?» – запытаў Кручок. «5», – адказала Мар'яна. «Хто такія?» «Не ведаю. Я дакументаў не пытаю.
але нейкія ненадзейныя. Ты глядзі там. Чаму ненадзейныя? Ну, бо выхаваныя. А да мяне ўсё, калі ласка, пані гэта, калі ласка, пані тое. Напэўна, якія-небудзь нігілісты альбо іншыя інтэлігенты. Крочылі лесам. Нейкім месца з-за дрэвам паказалася малая хацінка. Адтуль выйшаў свенькі стары дзядок. Нягледзячы на ўзрост, быў вельмі рухавы і, размаўляючы з Кручком і Мар'янай, жвава махаў рукамі. Ну, Грыбок, як там у цябе? Всё ў парадку? А, всё, як заўжды. Занёс ім яду. А як жа. Ну, дык пайшлі. Заглыбіліся ў гушчар. Праз некалькі хвілін дарогі ўбачыў стрэшку зямлянкі. Спераду былі малыя дзверцы, замкнутыя заржавелым у форме агурка замком. Грыбок, не падыходзячы да іх і абышоўшы навокал страху, выняў з яе задняй часткі некалькі дошак. Пасля, нахіліўшыся ўніз, прамовіў: «Вылазьце, зараз пойдзеце ў дарогу». Наверх пачалі высоўвацца нейкія людзі. Апрануты былі па-рознаму. Аднак, зірнуўшы на твары, я заўважыў ва ўсіх аднолькавы выраз, які цяжка акрэсліць, але ў ім месцілася ўвага даследчыка, халодны позірк баксёра, дзіцячая прастата, цікавасць здзіўленага чалавека, які ўбачыў перад сабой людзей, у чые рукі аддаваў свой лёс, сваю надзею, і, нарэшце, нейкі ціхі смутак захоўвалі яны на сваіх спакойных рашучых тварах. Былі апрануты ў паношаныя курткі і паліто. Двое ў ботах, трое ў чаравіках. Адзін на галаве меў салдацкую шапку, ячменная каша, другі вялікую мехавую з навушнікам. Двое насілі керанкі. Пяты быў уладальнікам вялікай чорнай папахі. Такое адзенне не падыходзіла ім. Адчуў гэта адразу. Выглядалі вайскоўцамі альбо спартсменамі, апранутымі ў рыззё. Іх рукі былі дасканалыя і зграбныя. Постаці выпрастаныя. Калі вылезлі са склепа, адзін з іх прывітаў Мар'яну. «Наша ўшанаванне, пані, сёння выходзім у дарогу?» «Так, гэтыя двое», — кабета рухам галавы паказала ў наш бок, «перавядуць усіх праз граніцу і здадуць на пункт». Усе з цікаўнасцю паглядзелі на нас. З вачэй прамянілася радасць і недавер. Напэўна, іх здзіўляла, што бачаць перад сабой двух маладых хлапцоў. Мусіць, сваіх праваднікоў уяўлялі у выглядзе магутных страшных здаравякоў. Змеркалася. Мы павольна крочылі па вузкай лясной сцяжынцы. Кручок быў першым, фігуркі ішлі за ім, я замыкаў паход. У лесе снег лепш затрымаўся, чым на палях. Калі збіваліся са сцежкі, ён са скрыпам ламаўся пад нагамі. Тады адшуквалі сцежку, якая хутка прывяла нас да ўскрайкі лесу, ля якога ўдалеч бегла шырокая наезджаная санямі дарога. Вечар быў цёмным і досыць цёплы. У паветры адчуваліся подыхі надыходзячай весны. Па лесе разляталіся нейкія дзіўныя пошумы. То трашчала галлё дрэў, то з высокіх ствалоў валіліся ўніз абледзянелыя камякі снегу, то рвалася і сціскалася ад вячэрняга холаду ледзяное шкарлупінне, якім пакрываліся снежныя астраўкі. Кручок затрымаўся, выняў з кішэні бутэльку спірту, стукнуў даланёй аб дно і, выбіўшы корак, закінуў галаву назад. Пачаў піць проста з рыльца. Прыкмеціў на тварах людзей усмешкі. Іх здзівіла, што такі малец ды так п'е. Кручок адарваўся ад пляшкі і падаў мне. «Трымай, смакчы, і перадай далей». Я таксама крыху адпіў спірту, а пасля, аддаючы пляшку фігуркам, прамовіў: «Піце па чарзе, каб разагрэцца». Яны няўмела, лыкаючы, пачалі піць спірт. Амаль все задыхаліся і адкашліваліся. У пяцёх ледзь асілелі палову бутэлькі. Разам з Кручком мы дапілі рэшту спірту. Пасля сябра вымавіў: «Хто жадае, можа закурыць. Далей курыць нельга». Все закурылі. «Ці далёка да граніцы?» — запыталася мяне адна з фігурак. «Далёка». «Ці моцна ахоўваецца?» «Не. Хаця гэта залежыць, як для каго. Перайсці заўсёды можна». У Кручка яны таксама распытвалі пра розныя рэчы, і ён без вялікага жадання адказваў. Звычайна, цяжка дакладна растлумачыць людзям, якія ў гэтых справах не арыентуюцца.
І таму задаюць такія недарэчныя пытанні. Пасля кароткага адпачынку вырушылі ў далейшы шлях. Доўга цягнуліся палямі, якія дзе-нідзе былі поўнасцю аголеныя ад снегу. Неўзабаве апынуліся на беразе Пцічы. Па краях рэчка была закутая лёдам, а сярэдзінай неслася бурлівая плынь. Трымаючыся левага берагу, мы крочылі ў напрамку новага двара. Ісці было цяжка. Ногі гразлі ў тугім, набрынялым вадой снезе. Пакрочылі даволі хутка і дабраліся да моста. Пад нагамі глуха дуднелі замерзлыя дошкі. Унізе шумелі, пераліваліся хвалі. Не чакаючы нічога дрэннага, я павольна ішоў за групай. Раптоўна наперадзе ў цемры бліснуў карабінавы агеньчык і бухнуў стрэл. Фігуркі спыніліся, выхапіўшы з кішэні парабелум і, зняўшы засцерагальнік, я кінуўся наперад. Бліснуў ліхтарыкам, убачыў кручка, які левай рукой трымаўся за рулю карабіна, а правай накіроўваў наган у грудзі чырвонаармейца. Спачатку не мог іх добра разгледзець, бо чырвонаармеец ляжаў на зямлі, а сабака прытрымліваў яго лапамі і пысай. Пачуў голас кручка: «Каро, прэч, пусці яго!» Сабака адскочыў у бок і стаяў нерухома, гатовы ў кожную хвіліну кінуцца зноў. Салдат выпусціў з рук карабін, і кручок адкінуў яго да ракі. Пачуўся пляск ад вады. «Падымайся!» – загадаў кручок. А калі салдат падняўся, кручок вылаяўся і прамовіў: «Што ж гэта вас так вучаць? Спачатку страляць, а пасля крычаць: стой!» «Мяне, таварыш, сабака напалохаў, падумаў воўк». «Не трэба лепшага ваўка, чым ты, чалавеча». «Дулічы ведаеш?» «Ведаю». «Далёка адсюль?» 8 вёрст. «Дарогу добра ведаеш?» «А як жа?» «Ну, дык завядзі нас туды. Толькі глядзі, зробіш крок у бок, каб уцячы, пальнуў лоб, і сабака цябе схопіць». «Не буду ўцякаць, завяду вас туды, куды хочаце». Пасунуліся далей. Першым ішоў салдат, за ім кручок, фігуркі і, нарэшце, я. Крочылі па вузкіх, ледзьве азначаных на снезе палявых дарогах і сцежках. Чырвонаармеец відавочна вёў нас так, каб пазбегнуць непажаданых сустрэч. Баяўся, што тады застрэлім яго. Праз гадзіны паўтары маршу палямі мы ўбачылі злева лес, а справа агеньчыкі ў вокнах хацін. Гэта былі дулічы. Тут кручок загадаў салдату крочыць перада мной, а сам павёў усіх далей. Я уважліва сачыў за шэрай постаццю салдата. Праз гадзіну дарогі на прасткі мы выйшлі на добра ўтаптаную лясную сцежку. Тут кручок затрымаў усіх і падышоў да салдата. Паказаў на сцежку. «За тое, што страляў без папярэджання, табе варта было пальнуць у лоб. Але не хачу пэцкаць рукі ў кроў. Ідзі хутка назад. Скажаш, што на цябе напалі 100 бандытаў і 10 тыграў. Атрымаеш ордэн за гераізм. Ну, пішоў». Чырвонаармеец хутка пакрочыў сцежкай, якая вяла ў глыбіну леса, і неўзабаве знік у сутонні між дрэвамі, а мы рушылі далей. «Не шансуе нам», – думаў я. «Сюды ішлі, нам заступілі дарогу. Назад ідзем». Тое самае. Фігуркі стаміліся і праз кожныя пару кіламетраў прасіліся адпачыць. Кручок, зірнуўшы на гадзіннік, прамовіў: «Занадта часта адпачываеце. Гэта надакучвае. Зараз даю вам большы адпачынак, а потым на адным уздыху пойдзем да мяжы. Нельга губляць час. Зараз 2 гадзіна. Калі нас пагоняць на граніцы, спатрэбіцца час, каб перакінуцца ў іншым месцы. Разумееце?» «Добра, будзем старацца. Дарога дрэнная», – раздаліся галасы фігурак. Пасля даўгаватага адпачынку мы, спяшаючыся, і рванулі наперад. Кручок вёў нас добра наезджанай дарогай, якая перасякала лясы і палі. Гэтай дарогай я ішоў першы раз, аднак добра ведаў усю мясцовасць абапал тракту. Дабраліся да берага рачулкі. Гэта была другая лінія. Пайшлі направа. Я ўбачыў даўгаватае, перакінутае праз ваду дрэва. Каро перабег на другі бок і гойсаў там па лазняку. Хутка вярнуўся да нас. Кручок распачаў пераправу. Досыць хутка перайшоў на другі бераг рачулкі, потым фігуркі, седзячы на ствале і ўпіраючыся рукамі аб дрэва, пачалі памалу сунуцца ўперад. Чакаю, пакуль усе пераправяцца.
Сціскаючы рукоятку парабелума, аглядаю шырокую адкрытую прастору паміж гэтай рачулкай і лесам. Мне ўсё здаецца, што там, на беразе лесу, ёсць нейкія людзі. Не ведаю, адкуль у мяне ўзнікла такое ўражанне. Магчыма, там сапраўды хавалася група перамытнікаў, чакаючы на адпаведную хвіліну для пераходу другой лініі і рачулкі. Пераправа закончана. Павольна ідём лесам. Заўважаю, што людзі, якіх мы перавозілі, вельмі хвалююцца. Стараемся крочыць як мага цішэй. Кручок пусціў сабаку наперад. Нарэшце дабраліся да граніцы. Кручок затрымліваецца, і мы доўга нерухома стаім. Злева далятаюць нейкія шоргаты. Яны штораз выразней даходзяць да маіх вушэй. Кручок павольна крочыць наперад і падыходзіць да густа парослых елак. Збіраемся ў кучу і доўга прыслухоўваючыся стаім на месцы. А шолахі злева то ўзмацняюцца, то заціхаюць. Альбо перамытнікі ідуць, альбо зелёнкі, думаю я. Мне падалося, што шорхаты абмінаюць нас зводдаль і пасоўваюцца да мяжы. А можа, гэта дзікія? У той момант злева наўскасяк перад намі гучыць адзін за адным некалькі стрэлаў, якія рознагалосым рэхам ляцяць па лесе. Пасля чуваць галасы людзей. «Стой! Стой! Падай! Рукі ўгору!» Спачатку забіваюся, пасля крычаць. «Стой!» Думаю, прыслухоўваючыся да гэтага ляманту злева. Кручок выходзіць з нашай схованкі і шэптам кажа. «Не адставаць, крочыць ціха». Пайшоў наперад, мы за ім. Трымаю падрыхтаваную для стрэлу зброю, а лямант злева не заціхае. Адтуль чуваць стрэлы, воклічы, тупат ног. Прыкідваю, што адбываецца гэта на адлегласці больш 100 крокаў ад нас. Выходзім на памежную паласу, па снезе бачым мноства слядоў, якія ідуць у розных напрамках. Гэта сляды звяроў і людзей. Яны ўяўляюць цікавую кнігу жыцця граніцы. Адкуль той, хто ўмее чытаць, можа даведацца шмат цікавых рэчаў. Знікаючы ў лесе, на другім баку паласы мы пакінулі ў той кнізе свае сляды. Пад раніцу завялі фігурак да стадолы на ўскрайку мястэчка, я застаўся ля брамы, а Кручок пайшоў да хаты жыдоўкі, якая атрымала гэты пункт. Праз квадру гадзіны вярнуўся. Побач крочыў нейкі стары жыд. Разам увайшлі ў гумно, Кручок звярнуўся да прысутных. «Вы знаходзіцеся ў Ракаве. Тут пункт. Тут вам усё растлумачаць, у чым трэба, дапамогуць. Далей свае справы вырашайце, як захочаце. Зычу поспеху». Фігуркі падышлі да нас, адзін з іх, старэйшы. Імкнуўся ўсунуць Кручку, а потым мне некалькі залатых манет. Аднак Кручок, пасля яе не ўзялі грошы. Хлопец прамовіў. «Нам ужо заплачана. За ўсё сваё падарожжа вы разлічыліся на пункце ў Менску. Мы з вас скуру здзіраць не будзем. Нам хопіць таго, што зарабляем. Але ж гэта не плата. Цэнім вашую працу. Мы проста ўдзячны. Ну, і ў нас хапае». «Ну, тады штось іншае», – адказаў Кручок. «Калі так, дык трасіце». Узяў 60 працягнутых яму залатых рублёў і 30 аддаў мне. Пасля мы выйшлі з гумна і, спяшаючыся, накіраваліся бочнымі вулачкамі на слабаду. Ужо світала, калі наблізіліся да хаткі Кручка. На ўсходзе неба ўсё больш ярчэла, абвяшчала пра ўзыход сонца. Вось і скончаная чарговая частка. Спадзяюся, вам спадабалася. І спадзяюся, аддзячыце падабайкай, расшарваннем, ну і цісніце на званок. І паспрабую наступную частку праз меншы час начытаць. Да пабачэння, даражэнькі, да новых сустрэч.